Мои дарагія, яшчэ 5 гадоў таму я мала пагружалася ў тэму барацьбы за правы жанчын. І для мяне 8 сакавіка гэта быў проста свята, калі муж даруе кветкі і робіць нешта рамантычнае. Але з часам гэтая тэма стала важнай і для мяне. І чым больш я глядзела навокал, тым больш сутыкалася з абразамі і абясцэньваннем у дачыненні да жанчын. Я шмат разоў чула абсурднае меркаванне, пачынаючы з палітыка гэта не ваша, не суньцеся туды, і знакамітая наша канстытуцыя не для жанчын. І ў той жа час я захаплялася мужнасцю і нязломнасцю нашых беларусак, Машы Калеснікавай, Ніны Багінскай, Паліны Шарэнда-Панасюк і многімі іншымі. І на гэтых прыкладах я бачыла, як складана жанчынам выказваць свае меркаванні і дамагацца таго, каб нас успрымалі ўсур'ёз. І за апошнія гады я сустрэлася з вялікай колькасцю цудоўных жанчын, дэпутатак, праваабаронцаў, актывістак, міністарак. І мы шмат разоў абмяркоўвалі бар'еры, якія вымушаны пераадолець жанчыны ў палітыцы, складанасці і стэрэатыпы, з якімі мы сутыкаемся. І праз гэта, я думаю, праходзілі амаль усе. Ад Святланы Алексіевіч да Роберта Мецолы, ад Каці Сныцінай да Каі Калас, ад Наталі Пінчук да Урсулы фон дер Ляєн. І кожная гісторыя паказвае, што салідарнасць і ўзаемападтрымка жанчын мацней любых стэрэатыпаў. І цяпер я бачу, як важна гаварыць пра нашыя правы і нашыя патрэбы. Ведаеце, у часы, калі жанчыны ладзяць антываенны супраціў, узначальваюць палітычныя і грамадскія рухі і вядуць за сабой цэлыя народы, час забыць выраз слабы пол. Мы не ахвяры рэпрэсій і прыгнёту. Мы таксама змагаемся за роўныя магчымасці, справядлівасць і дэмакратыю. І сёння мы услаўляем жаночую стойкасць, рашучасць і самаадданасць, нагадваючы свету пра нашыя выдатныя дасягненні. Дарагія беларускі, вы моя апора і нагода для гонару. Менавіта вы з'яўляецеся прыкладам моцы, дабрыні і нястомным рухавіком перамен. Дзякуй вам.